Святочны карагод. Галоўная ёлка паўночнага рэгіёна сабрала ў канцэртнай зале Віцебск каля 1000 школьнікаў з усіх раёнаў вобласці. Выдатнікаў вучобы, пераможцаў алімпіяд, творчых конкурсаў, спартыўных спаборніцтваў, дзяцей са шматдзетных сем'яў і дзяцей-сірот, навучэнцаў кадэцкіх вучылішчаў. Дзяцей павіншаваў кіраўнік рэгіёна Александр Суботин. Вядучыя творчыя калектывы Цэнтра культуры Віцебск падрыхтавалі яскравы навагодні мюзікл. Атмасфера свята у матэрыяле Юліі Устиновой. На нашем мастер-классе мы делаем елочку из бумаги. Елочка получается объемная, такая вот красивая, в тренде в этом году. И можно украсить всевозможными снежинками, шариками, пайеточками, различной мишурой. Калі хто шукаў навагоднюю атмасферу, то яна тут. Яркія касцюмы, шчаслівыя усмешкі, музыка, танцы і спевы, мішура. Святочны карагод у канцэртнай зале Віцебск традыцыйна шумны і іскрысты. Вялікая ёлка ў рамках навагодняй дабрачыннай акцыі «Нашы дзеці» сабрала 950 хлопчыкаў і дзяўчынак з усіх раёнаў. Дзеці прадставілі выставу дэкаратыўна-прыкладной творчасці, для малых арганізавалі гульнявыя пляцоўкі, фотазоны, забаўляльныя лакацыі і майстар-класы. Я давно мечтала поехать на областную елку, и как раз выдалась такая возможность. Погода на улице не очень, но тут вообще прям живет праздник. Новогодние песни, многие дети счастливы. Здесь много мастер-классов, сказочные украшения, елки. Везде можно пофоткаться. Много людей, атмосфера прикольная. Здесь прям вот чувствуется эта новогодняя атмосфера, и будто бы я правда попал в сказку. Вот, очень классное представление, и прям вот атмосфера очень красивая, прям волшебная. Да юных удзельнікаў свята звярнуўся кіраўнік рэгіёна. Сёлета навучэнцы Віцебшчыны дастойна прадставілі вобласць у прадметных алімпіядах, абласных, рэспубліканскіх і міжнародных конкурсах і фестывалях, спартыўных спаборніцтвах. Александр Суботин падкрэсліў, дзякуючы гэтым перамогам дзяцей, дарослыя упэўненыя ў будучыні нашай краіны. Эти мероприятия существуют, чтобы каждый верил в сказку, в добро. И каждый в эти, наверное, не совсем такие яркие дни, когда пасмурно постоянно, но чувствовал веселье, чувствовал добро, чувствовал реально чувство праздника, чтобы приходило в каждый дом. Видите, даже снежок сейчас пошел. Павіталі ўсіх і Дзед Мароз са снягуркай. Для таленавітых гасцей абласной ёлкі творчыя калектывы Цэнтра культуры Віцебск падрыхтавалі захапляльны інтэрактыўны мюзікл «Калейдаскоп уяўлення». Завітаць у любімыя казкі, сустрэцца з вядомымі героямі, дапамагчы ім атрымаць перамогу над злом. Чароўная магчымасць у пераднавагоднія дні. Юлія Устинова, Константин Лебедзеў. Навіны. Віцебск.